нейкіх экстренных сітуацыях, якія адбываюцца ва ўсім свеце, вельмі важна, каб была падтрымка і рэакцыя там не толькі ўнутры самой дзяржавы, зразумела, а вельмі важна нейкі міжнародны ўдзел і падзел гэтага агульнага гора і максімальна нейкая дапамога. На такіх прынцыпах у свячах зражалася шмат праграм Арганізацыі Аб'яднаных Нацый і іншых міжнародных арганізацый, які так і працуюць. Але яшчэ больш важна нейкая сумесная праца грамадзянскай супольнасці. Да? Калі адбываецца беда ў адной краіне, грамадзянская супольнасць у суседній, напрыклад, краіне просто не падаць зобавязана часам рэагаваць і дапамагаць па магчымасці. І ў свой час, калі я хацела валантэрыць на станцыю Харков, мне падавалася гэта на той момант найбольш патрэбнай справай якраз у той сітуацыі, якая апынулася. Да? Таму што мірныя жыхары, якія сталі такім невольным сведкам і ахвярай усіх гэтых падзеяў, былі найбольш стрэсавым у сітуацыі, і тое, што яны спрабавалі нейкім чынам выехаць, для іх гэта было просто зусім іншы свет. І арганізацыі, якія пачалі ім дапамагаць і займацца, яны взялі на сябе вельмі складаную адказную функцыю, і ім заўжды патрэбна была дапамога. І, на жаль, гэта ж сітуацыя актуальна і зараз. Бок, як і раней, колькасць перасяленцаў дастаткова вялікая, колькасць людзей, якім патрабуецца дапамога таксама. І добра, што ёсць мясцовыя арганізацыі, якія там займаюцца, але безумоўна вельмі важна, каб далучаліся і прыїжджалі іншыя людзі, там свежая кроў, і знаходзілі, можа быць, новыя больш аптымальныя формы па дапамозе. І таму вельмі важна, што ў гэтую працу сумесна ўключыліся беларускія праваабаронцы, і што ёсць такая сур'ёзная місія на дадзены момант, якая якраз сваю мэту ставіць дапамагчы мясцовым арганізацыям, якія займаюцца дапамогай пераселенцам, людзей, якія сталі ахвярамі канфлікту. І мне падаецца, што якраз такая міжнародная падтрымка, яна стане добрым крокам на паляпшэнне ўсёй сітуацыі грамадзянскай супольнасці не толькі ў Украіне, але і ў Беларусі. Таму што гэта вельмі важны практычны досвід, і супрацоўніцтва – гэта тое, што заўжды палягае на шляху да вырашэння агульных праблем.